Тэма сустрэчы — аказанне неабходнай дапамогі інвалідам-калясачнікам, інвалідам па зроку, людзям з парушэннем слыху на выбарчых участках у дні датэрміновага галасавання і падчас выбараў у палату прадстаўнікоў 17 лістапада. Ініцыятар сустрэчы — Брэсцкі абкам БРСМ. В целом у нас около 3000 волонтеров ну, в таком движении, как «Доброе сердце». Скажем так, здесь мы хотим тоже задействовать определенную часть. У нас будут работать горячие линии, то есть любой желающий, кто хочет посетить участок лично, может позвонить в областной комитет БРСМ либо в территориальный комитет БРСМ, где волонтеры уже помогут, ну, именно непосредственно, когда придут на избирательный участок, вот таким маломобильным категории граждан помогут прийти на этот участок и сделать свой выбор. Дапамагчы таксама трэба ўмець: майстар-класы ад спецыялістаў і вопытных валанцёраў. Волонтеры должны понять, что перед тем, как оказать помощь, нужно всегда спросить человека, нужна ли эта помощь и какая помощь нужна. Как правило, люди уже знают, чем им помочь, чтобы не навредить, и не испытывать жалость, не бояться задать лишний вопрос и не стесняться. Спецыялісты тэрытарыяльнага цэнтра сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва, а менавіта на гэтай базе праходзіў семінар, не па чутках ведаюць пра неабходнасць такой дапамогі. 2 гады таму тут было адкрыта аддзяленне суправаджанага пражывання, і паслугі асістэнтаў, перакладчыкаў з мовы жэстаў запатрабаваны. Это очень ответственное мероприятие, выбор, осуществление своего выбора. Это проходит редко, и потому опыта такого у наших людей тоже очень мало. И поэтому они должны комфортно себя чувствовать в тех условиях, которые есть. То есть прийти на избирательный участок и понимать, что ему нужно сделать, как правильно, какой алгоритм должен быть здесь, и осуществить свое право. Майстар-клас для актывістаў Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі плануецца правесці ва ўсіх буйных гарадах рэгіёна. Яўгенія Мароз, Сяргей Мацвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».